Анатоль Верстинский. Балада про спаленую вёску і жывога пеўня. Гэта была не проста вайна. Гэта было нешта больш страшнае, больш дзікае. Помню, мимо маёй роднай вёскі ішлі карнікі. Маю вёску яны абышлі. А праз нейкі час мы пачулі страляніну, пабачылі дым, чорныя клубы дыму. Назаўтра мы даведаліся, што спалена вёска Кісялёва. Вы знойдзеце гэтую назву на могілках вёсак у Хатыні. А жыхары яе забіты ад старога да малога. І яшчэ мы пачулі жахлівы расказ пра тое, як некалькі дзён дыхала магіла, куды карнікі скідалі кісялёўцаў, як крычаў на вогнішчы здзічэлы певень. І толькі апоўначы прарэзліва з усіх сваіх сіл свой векавы абавязак помнячы, певень запеў, загаласіў, запеў, і здзівіўся ён. Напэўна, чаму не спяваюць іншыя пеўні? А потым крычаў і двойчы, і тройчы. На золаку вёску будзіць пачаў. Крычаў на паленым плоце стоячы, крыламі лопаў і крычаў. Ён вёску будзіў, крычаў да хрыпу, будзіў каторы ўжо раз, а вёска маўчала. Ні рыпу, ні скрыпу, ні гуку, ні груку у адказ. Ён вёску будзіў, галасіў адчайна, пакуль не знямеў, пакуль не здзічэў. А вёска маўчала, вёска маўчала. Яна ўжо не чула той ранішні спеў. Быў дзень вызвалення, дзень перамогі вячыстай. Вярталіся людзі да мірных спраў і сноў. І пеўні, нястомныя фанфарысты, мірныя дні абвяшчалі зноў. Будзяць яны на досвітку сёлы. І ў сёлах пачынаецца рух. Яны, жывыя сёлы, не соні, спяшаюцца рана на ніву і луг. З пеўнямі сёлы прачынаюцца. Толькі нічым не разбудзіш яе, вёску, дзе ранак інакш пачынаецца. Вёску, дзе певень больш не пяе.